займаюся самыми любимыми справами. У дворы санками погулял, на коньках покатался, на лыжах походил, у покои з усіми цацками перегулял. А усе нелюбимые справы я покину на завтра. Наприклад, прибирання цацок. 1, 2, 3, 4. Раз, два, 3, 4. І як мені цудовно все атрымліваецца. Раз, два, 3, 4. Вы гэта бачили? Няня Полинка не повидалася, не зрабіла заўвагі і так хутка знікла. Што гэта з ёй? Ой, гэту ці гэту. І адна прыгожая, а гэта яшчэ лепш. Полинка, а мне падабаецца вось першае прывітанне. А па-першае, справа ці злева? Першае злева і справа. Добрый вечер усім. Прывітанне топа. Ты вырашыў сапсаваць мне настрой. Ой, ну что ты, Полиночка? Ты запыталася, што мне падабаецца. Я адказаў. І яшчэ больш мяне заблытаў. Цяпер прыйдзецца ўзяць яшчэ одну шапку, каб з трох выбраць, якая мне больш падыходзіць. Я пайшла. А вам не падалося, што гэта не наша няня Полинка? А можа гэта яе двайнік? Трэба праверыць. Ой. Так, тое, што трэба. Ой, а дзе топа? І куды ён пабег? Напэўна, збіраецца зрабіць нейкае свавольства. Але з няняй Полінкай гэта не пройдзе. Я яго перахітру. І куды яна падзелася? Ой, мне ўжо надакучыла пад сталом сядзець. Я хацеў раптоўна выскачыць і Полинку напужаць. Гэта я цябе падпільнавала і спужала. Весела, правда? Зусім не весела. Ну, чаго ты? І ты дакладна не наша няня Полинка. Гэта яшчэ чаму? Таму што наша нянечка заўсёды сочыць, каб мы ўсё прыбіралі. Не забываліся вітацца, увесь час нечаму вучыць. А тут усё наадварот. А я сёння нічога не раблю з таго, што ты пералічыў. Вось, кажу, ты не сапраўдная няня Полинка. Сапраўдная, самае, што ні на ёсць. А што тады з табой? Ты не захварэла? Хіба я падобная на хворую? Ой, не ведаю, на хворую ці не, але на нашу звычайную Полинку ты не падобная. Ні на кропельку. Ну, добра, адкрыю вам сакрэт, у чым тут справа. Ты двойник няні Полинки, яе сястрычка. Не адгадаў? Ну, тады... Ты вырашыла больш не быць няней Полинкай. І зноў не адгадаў. Ну, а што тады? А справа вось у чым. Проста сёння у няні Полинкі выхадны. І што? А тое, што сёння я не раблю заўваг, не злуюся на вас, а раблю толькі тое, што захачу, зразумела? Не вельмі. Но ты лічыш, што дарослыя заўсёды любяць усё расстаўляць па сваіх месцах, сядзець за сталом з роўнай спінкай і своечасова класціся спаць? Яны, як усе дзеці, любяць час ад часу пагарэзіць. А чаму не? Гэта ж так весела! Няня Полинка, ну хто тады парадак у пакоі зробіць? Вячэру прыгатуе, мультфільм нам пакажа. Не ведаю, бо у няні Полинкі сёння выхадны. Блэ. Во справы. Толькі я не спытаўся, а заўтра ў яе таксама выхадны будзе, ці не? А калі паслязаўтра? Ой, уяўляю, як пачне выглядаць наш пакой. Трэба з гэтым што-небудзь рабіць. Ой, няня Полинка! Ты не ведаеш, які зараз час! Увечары нельга топаць і гучную музыку слухаць! Няня Полинка! Ой, ну я буду трошки цішэй. Ой, ну як яе спыніць? Няня Полинка! Дапамагай мне на стале
прибирать. А ты прибирай, а я тобі грать буду. Ой-ой-ой, ну что из ее робить? Здається, ведаю. Няня Полинка! Что, Топочка? А у выходные няня можно мультики глядеть? О, не просто можна, а треба. Уключай хутчэй. Ой, мультфильм. Ой. Няня Полинка, а завтра у тебя так само выходной? О, гэта я яшчэ подумаю. Ты думай. А поколь что няням буду я. Что? Хутенько усім и тебе мыть тварики, чистить зубки и класться спать. Але я не хочу. Полинка, треба слухаться. Ну, добре, я слухаюся. И усім я жадаю самых цікавых снов. Добраноч. Доброї ночі, дівчинки і хлопчики. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошеня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.